Беларусі ад сёння яшчэ 7 новых палітвязняў. Цяпер людзей, якія знаходзяцца ў турмах, выключна з-за палітычных поглядаў 246 асобаў. Серада, 21 гадзіна, ў студыі Кірыл Смеглікаў і пра важнае ў сённяшнім выданні. Хто і навошта едзе на ўсебеларускі сход? Удавелка, душой и сердцем за тебе. Российская окрестина под Москвой. Это камера в подвале, которая вообще не камера, а по сути как просто распределитель. Рассчитана на 10 человек, они там 25 человек, без матрасов, без постельного белья. Траціна беларусаў лічыць, што Бабарыка лепш Лукашэнкі. Социологичное даследование от Chatham House. По большому счету, белорусское общество за последние полгода оно утвердилось в своем желании, чтобы власть Беларуси изменилась. Да пачатку ўсебеларускага народнага схода застаюцца апошнія гадзіны. Інтэрнэт поўніцца патрыятычнымі ролікамі ў зялёна-чырвоных колерах, а ў дзверы да грамадскіх актывістаў грукаюць міліцыянты. Што адбываецца напярэдадні гэтага мерапрыемства і да чаго заклікае еўразвяз афіцыйны Менск, распавядзе Надзея Бельская. У сталіцу, як на свята, гэтак праводзілі Тамару Казакевіч і дэлегатку ўсебеларускага народнага сходу ад Кастрычніцкага раёну Гомельшчыны. Удавелка, душой и сердцем за тебе. 2400 агульная колькасць дэлегатаў. Яшчэ варта ўлічваць 3 сотні гасцей, якім таксама трэба даць прытулак на 2 дні, бо сход запланаваны на 11 і 12 лютага. Мінулы, паводле падлікаў, еўрарадыё каштаваў беларусам больш як 3,5 мільярды рублёў. З аднаго боку, закон аб рэспубліканскіх і мясцовых сходах дае магчымасць кіраўніку краіны ладзіць такія падзеі ў любы момант. З іншага, легітымнасць і легальнасць прэзідэнцтва Лукашэнкі, мякка кажучы, пад пытаннем. Еўразвяз заклікае афіцыйны Менск замест такіх нарадаў пачаць сапраўдны дыялог для урэгулявання сітуацыі ў краіне. Каардынацыйная рада таксама выступіла з заклікам да дэлегатаў падняць насамрэч важнае пытанне – рэпрэсіі, забарона бел-чырвона-белага сцяга, гвалты і катаванні. Стать ближе к народу еще не поздно. Совесть сильнее страха. Расія ў першыя месяцы пасля выбараў неаднаразова заклікала Лукашэнку пачаць дыялог з апанентамі. Цяпер у Крамлі выказваюць спадзеў, што ўсе праблемныя пытанні абмяркуюцца заўтра і паслязаўтра менавіта на сходзе. Какие бы мы органы не создавали, какие бы функции мы им не придавали, что бы не было записано в Конституции и в прочих документах, значения не имеет. Та структура власти, которая у нас сложилась, изменится в данный момент при добавлении какого-то нового института, новой структуры не может. Тем более такой аморфный, как Всебелорусское народное собрание. Але пакуль адным свята легітымнасці, іншым пераслед за некалькі тыдняў да сходу, асабліва апошнімі днямі па ўсёй краіне затрымліваюць актывістаў. Сёння паводле адміністратыўнай справы ў лідзе забралі гарадзенскага грамадскага актывіста Ежы Григенчу. Пратакол на яго склалі яшчэ падчас суда паводле крымінальнай справы супраць Вітольда Ашурка, які атрымаў 5 гадоў адразу паводле 2 артыкулаў: удзел у групавых дзеяннях і гвалт над міліцыянтамі. Я думаю, что меня выкликают в связи с тем, что был суд над Ашурком, да, по 23-34. Они там хотят приписать то ли пикет, то ли массовое собрание. Хотя это мы поехали поддержать друга только. Я там не кричал, не бился, ничего не делал. Праўда, як кажа сябра рады праваабарончага цэнтру «Вясна» Валянцін Стэфановіч, затрыманні, штрафы, арышты надзвычай. Жорсткія прысуды – гэта новая шэрая беларуская рэчаіснасць. Зараз затрыманні не адбываецца кожны дзень. У нас прысуды выносяць фактычна по некалькі ў дзень і по 15, ледзь не по 20 крымінальных працэсаў адбываецца штодня. Таму на гэтым фоне вылучаць выпадкі нейкіх затрыманняў вельмі складана. У нас, в прынцыпе, сітуацыя поствыбарчы перыяд, яна катастрафічная. Першапачаткова ўлады намагаліся дадаць усебеларускаму народнаму сходу канстытуцыйныя паўнамоцтвы, але хутка адмовіліся ад такіх планаў, што ёсць наўпроставым парушэннем галоўнага закону краіны. Надзея Бельская, Белсат.
Амаль траціна беларусаў лічыць, што добрым прэзідэнтам стаў бы змешчаны ў следчым ізалятары Віктар Бабарыка. На другім месцы паводле даследавання брытанскага каралеўскага інстытуту міжнародных стасункаў Чэтэм Хаус апынуўся Лукашенка. Што праўда, пра недавер яму заявілі адразу 60% апытаных, і яшчэ траціна спадзяецца, што Лукашенка пакіне пасаду до конца года. По большому счету, белорусское общество за последние полгода оно утвердилось в своем желании, чтобы власть Беларуси изменилась. Они все так же не хотят того, чтобы в Беларуси продолжалось насилие на улицах, и они все так же хотят, чтобы в стране произошли изменения. При этом то, что мы видим на протяжении последнего полугода, что по большому счету ценностные изменения в белорусском обществе за последние полгода, все, что произошло, это произошло где-то в августе, в сентябре. С того времени белорусское общество в своем большинстве остается довольно стабильным. Таксама паводле даследавання не змянілася меркаванне большасці пра тое, што гвалт падчас разгонаў быў неабгрунтаваны і яго трэба спыніць. Апрача гэтага, з брытанскага даследавання вынікае, што пераважная частка беларускага грамадства не ставіцца адмоўна да бел-чырвона-белага сцягу. У сваю чаргу ўжо іншыя даследнікі з аналітычнага цэнтру КОМ з нібыта праведзенага адмыслова да усебеларускага народнага сходу апытання сцвярджаюць, што ўзровень даверу Лукашэнку цяпер складае 66,5% запытаных, а больш за ўсіх яго падтрымліваюць у войску і царкве. Ну а тым часам нашых калегаў Любоў Лунёвую з метра Солтана пасадзілі пад арышт за дробнае хуліганства. Іх затрымалі падчас выканання працоўных абавязкаў. Яны запісывалі вулічнае апытанне. Пра рэпрэсіі супраць журналістаў і грамадзянаў агулам распавядзе Ярослаў Стешак. З журналістаў робяць хуліганаў. Абураюцца нашыя калегі, што прыйшлі на адміністратыўны працэс у суд савецкага раёну сталіцы. Любоў Лунёву з метра Солтана затрымалі ў панядзелак каля філармоніі, калі здымачная група Белсата ладзіла вулічнае апытанне, і з тых часоў іх трымалі за кратамі. Цяпер судзяць паводле артыкулу 17.1. Это просто нечаканыя артыкулы, дробнае хуліганства ў дачыненні нашых калегаў. Нібы яны у будынку Руса поводили себя хулиганскую, кричали, размахивали руками и называли милициантов фашистами и карниками. Ну, як бы выступают сведками міліцыянты. Як выявілася, што міліцыянты гэты выступаюць на ўсіх судах з аднолькавымі прозвішчамі. Суддзя Марына Фёдорова, вядомая праваабаронцам сваім удзелам у палітычных працэсах і жорсткімі выракамі, прысудзіла Дмітрию Солтану 15 дзён арышту, а Любові Лунёвай 10. Людей просто так забрали с улицы, просто так написали на них заявление, что они в РОВД типа ругались. Судья явно слышал уже свидетельствование милиционеров и, понимая об этом, ничего тоже не предприняла. Напярэдадні ў Менску распачаўся суд па крымінальнай справе адносна журналісткі Кацярыны Андрэевай і аператаркі Дар'і Чульцовай. Іх вінавацяць у арганізацыі дзеянняў, якія груба парушаюць грамадскі парадак, толькі за відэастрым з плошчы Пераменаў, калі міліцэйскі спецназ разбураў народны мемарыял Роману Бондаренку. Працэс працягнецца 16 лютага. Свободы слова в Беларуси нет. Полное отсутствие, полный беспредел, абсолютное беззаконие. Все замалчивается, а где есть свобода слова, сразу же находится на человека статья. У Віцебску вялізны штраф 870 рублёў мусіць заплаціць Тацяна Юхо. На мінулым тыдні яе затрымалі з выпускам газеты «Віцебскі веснік», канфіскавалі 500 асобнікаў. Пасля прэзідэнцкіх выбараў газета выходзіць у фармаце «Сам выдату». Артыкул такі ж, як супраць большасці белсатаўцаў, 22.9, дзейнасць СМИ без дазволу. Задержали меня милиционеры, сказали, что был звонок, распространяется информация, содержащая сведения против милиции и ОМОН. Адміністратыўны вырак вынесла суддзя чыгуначнага раёну Віцебску Алена Цыганкова. Тацяна Юхо будзе абскарджваць рашэнне ў абласным суде. Сёння ж у Віцебску прайшла серыя ператрусаў у актывістаў. Тацяну Туравец жорстка затрымалі, абвінавацілі ў супраціве і абразе міліцыянтаў. Шукалі гранаты і наркотыкі, кажа яе дачка Ангеліна.
Обыск был где-то в 1:30 ночи. Начали. Приехало много людей, она их не впускала. И сказала, где понятые, где кто. Никого не было. И они все равно ломились в дом. Мама сказала, никого не пустят. Ей угрожали наручниками. Но, как мы позже узнали, ее повязали в наручники. Судья Михаил Зубеня присудил штраф 870 рублей. Почему судья не заметил, что все показания свидетелей записаны слово в слово, под диктовку? Я дала пояснение, что видеть они ничего не могли, то, что они показали. Все оперативники врут, защищают себя. А пасля суда Татьяну затрымали паводле подозрения у незаконным обороте наркотиков. Криминальный артикул 328. Праваабарончая супольнасць признала палітвязнямі яшчэ 7 асобаў. Агулам у Беларусі цяпер 246 вязняў сумлення. Ярослав Стешик, Белсат. Працягваем аб'ектыў. Аналаг беларускага Акрэсціна месціцца ў ваколіцах Масквы ў вёсцы Сахарова. Цэнтр часовага ўтрымання замежных грамадзянаў выглядае і функцыянуе як сапраўдная турма. Аднак будаваўся для тых, каму прысудзілі дэпартацыю з краіны. Цяпер сюды звозяць затрыманых на акцыях пратэстаў. Центр часовага ўтрымання замежных грамадзян пад Масквой у вёсцы Сахарова, што па Троіцкам, усё часцей называюць аналагам беларускага Акрэсціна. Увогуле, Сахарова гэта не турма, а шматфункцыянальны міграцыйны цэнтр. Праўда, тут жа і калючы дрот, вышка на тэрыторыі, аўтазакі ў ланцугу стаяць на ўезд. Зараз сюды пачалі звазіць затрыманых на акцыях пратэсту з Масквы, таму што ў звычайных ізалятарах скончыліся месцы. Сюды трапілі людзі, якія падчас свайго шпацыра ў Сахарова скандавалі «Путін – злодзей». Путін! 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 Ура! Умовы ўтрымання ў цэнтры не нашмат лепш за расповеды тых, хто перажыў Акрэсціна. Да арыштаваных не дайшлі некалькі тысяч камплектаў бялізны, якія прадстаўнікі грамадскай назіральнай камісіі перадалі яшчэ 6 лютага. Людзі спяць на брудных ложках, матрацы смярдзяць. Появилась информация уже изнутри камеры, у кого-то из задержанных была возможность связаться по телефону. Они мельком обмолвились, это камера в подвале, которая вообще не камера, а по сути как просто распределитель. Рассчитаны на 10 человек, они там 25 человек без матрасов, без постельного белья. Затрыманыя наракаюць на здзекі жорсткае абыходжанне з боку мясцовых ахоўнікаў установы. По словам наших, так сказать, коллег по автозаку, он из Солнцевского отделения. Когда мы просили его дать нам воды из пакета, который был наш, он вставал перед решеткой, открывал свою воду и жадно пил ее, глядя на нас. У ноч на 10 лютага пакінуць сцены Сахарова павінны былі некалькі дзесяткаў арыштаваных, аднак іх адмовіліся адпускаць да раніцы. Да 8 гадзін для міграцыйнага цэнтру быў усталяваны блокпост. Паркаваць транспарт дазвалялася на адлегласці не бліжэй за 150 метраў ад уваходу. Людзям, якія збіраюцца выйсці з Сахарова ўвечары 10 лютага, следчы камітэт пагражае крымінальным пераследам і новымі арыштамі. І ў першую чаргу гэта датычыцца удзельнікаў відэа «Путін – злодзей». Вольга Гоманова, Зміцер Кажурын, Белсат. Жанчыны, манахі, студэнты супраць вадамётаў і слезатечнага газу. Што адбываецца ў М'янме на 10-й дзень вайсковага пераварота і супраць чаго пратэстуюць жыхары краіны? Разбіралася Ірына Дорофейчук. Тысячы пратэстоўцаў выйшлі на вуліцы гарадоў М'янмы пасля таго, як учора паліцыя жорстка разагнала ўдзельнікаў пратэстаў супраць вайсковага перавароту ў краіне. Дэманстрацыі ў Непідо, сталіцы М'янмы, а таксама ў найбуйнейшых гарадах Янгоне і Мандале адбываюцца ўжо 5-й дзень запар, нягледзячы на каменданцкую гадзіну, ды забарону збірацца больш як у 5. Учора паліцыя ўжывала вадамёты, гумавыя кулі ды страляла ў паветра, каб разагнаць пратэстоўцаў. Паведамлялася пра сур'ёзныя раненні і дзесяткі арыштаў.
Мы ладзім дэманстрацыю, каб паведаміць усяму свету, што трэба дапамагчы М'янме і яе грамадзянам. М'янма хоча быць вольнай. Вайскоўцы М'янмы зладзілі дзяржаўны пераварот і захапілі ўладу пасля дэмакратычных выбараў. Мы хочам, каб вайскоўцы пагадзіліся з вынікамі выбараў, бо Аун Сан Су Чжы перамагла на выбарах. Народ М'янмы паўстае, бо хоча, каб Аун Сан Су Чжы яго ачорила. Вайскоўцы кіравалі М'янмай каля паўстагоддзя. У 2015 годзе да ўлады прыйшла Нацыянальная ліга за дэмакратыю на чале з Аун Сан Су Чжы. На выбарах летась у лістападзе партыя вайскоўцаў зноў зазнала паразу. Вайскоўцы абвесцілі выбары сфальсіфікаванымі, не падаўшы доказаў фальсіфікацыяў. 1 лютага, у першы дзень працы новага парламенту, вайскоўцы захапілі ўладу, абвесцілі надзвычайны стан тэрмінам на год, затрымалі лідарку кіроўнай партыі ды чальцоў ураду. Лідар вайскоўцаў, галоўнакамандуючы Мін Аун Ляйн, упершыню выступіў з тэлезваротам у панядзелак, праз тыдзень пасля перавароту і на трэці дзень пратэстаў, паабяцаўшы новыя выбары і пераход улады да пераможцы. За суджэннем выкарыстання сілы супраць пратэстоўцаў выступіла Арганізацыя Аб'яднаных Нацыяў. Наши коллеги в Украине выказывают серьезную заклопоченность в связи с поведомлениями про уживание силы супраць демонстрантов. Сталый координатор ООН у гуманитарных пытаниях Уля Альмгрен закликал силы бяспеки поважать правы человека и основные свободы, лучно с правом на мирные сходы да и свободу меркавання. И он подкрэсліў, что выкарыстанне непропорцыйнай силы супраць демонстрантов недопушчальное. Бок народу М'янмы занялі Злучаныя Штаты Амерыкі. Нам зразумела, на чыім мы баку. Мы падтрымліваем дэмакратычна абраных прадстаўнікоў народу М'янмы. Мы падтрымліваем народ М'янмы, які цяпер мірна выходзіць на вуліцы, каб ажыццявіць свае універсальныя правы. Мы падтрымліваем іх. Рада ААН у справе правоў чалавека плануе ў пятніцу адмысловую сесію, прысвечаную сітуацыі ў М'янме. Ірына Дарафейчук, Белсат. І вяртаемся ў Беларусь. Моцны снег, завею, снежныя заносы абяцаюць сіноптыкі на заўтра. Абвешчаны памаранчавы ўзровень небяспекі, на дарогах дзее спецыяльны план пагода. Кіраўніцтву гарадзеншчыны выдалі рыдлёўкі. Сталічным жа чыноўнікам даручылі выдаць розны снегаачышчальны рыштунак менчукам. З падрабязнасцямі Вольга Старасціна. Прыгожая, снежная, морозная зима. Толькі камунальнікі не чакалі, што ў лютым можа выпасці снег. На Гарадзеншчыне сёлета ажно 27 дарожнікаў і камунальнікаў прыцягнулі да адказнасці за нерасчышчаныя ў тэрмін дарогі. Прыклад барацьбы са снегам падало найвышэйшае мясцовае кіраўніцтва. Шчаслівы трымае ў руках шуфель былы міністр здароўя, а цяпер кіраўнік гарадзенскага аблвыканкаму Уладзімір Каранік. А вось і былы міністр унутраных справаў, а цяпер памочнік прэзідэнта, інспектар па Гарадзенскай вобласці Юрый Караю. Прыбіралі найважнейшыя месцы ў горадзе, дарогу паміж будынкам КДБ і пастарункам міліцыі, ды ваколіцы райвыканкаму. У акно напярэдадні выглянуў і сам Лукашенко. Зимы всегда были не зимами, а в этом году настоящая зима. Лопаты ў рукі не ўзяў, але даў параду сталічнаму кіраўніцтву. Надо, чтобы люди сами подключались к уборке. И четко людям скажешь, слушайте, вот ситуация такая, вот эта территория за вами. Мы запыталіся ў менчукоў, ці дасталі яны ўжо лопаты, ці набылі снегоуборачную тэхніку, каб прыбіраць сталіцу. У меня только детская лопатка. Нет, у меня только на даче лопата. Поэтому у меня нечем убирать. И даже детских нету. Это их работа. Мне же никто не помогает на моей работе, правильно? Молодежь нужно привлекать, студентов, школьников. Так і робяць. Гледачы нам даслалі відэа. Молодцы. Фигачим, место коммунальщика. Правильно, все правильно. Гэтак са снегам справіліся. Як адзначыў Лукашенко, усё ж не завея стала нечаканасцю, а... Неожиданность для нас в том, что люди жалуются, мы мониторим интернет по всем каналам. Адзін з такіх каналаў – сайт Лукашэнкі. У абноўленай яго версіі з'явілася рубрика «Пісьмо президенту». Кожны ахвотны можа адправіць паведамленне. Мне хотелось написать. Шел бы он уже на пенсию. Чтобы он, наверное, закруглялся бы. Потому что мы уже от него устали. На пенсию пора, пусть отдыхает, и все. Почему мы мало зарабатываем? В магазинах все растет, а мы копейки получаем. Провести новые выборы.
Ну, это, наверное, отпустить политзаключенных. Я говорю, чтобы он жил 100 лет и никогда не умирал. Уменьшить число чиновников, да? А те, кто останется, хвосты прикрутить. Я бы ему написала, спасибо ему, что сильно добрую пенсию пенсионерам дал, что не знаешь, куда ее сунуть. Ему мнение людей, я думаю, неинтересно. Прынамсі, заклікі, што ўжо паўгода гучаць у інтэрнэце ў незалежных медыях ды на беларускіх вуліцах, не выконваюцца. Кожны дзень мы выходзім, каб было святлей, каб была краіна для людзей. Вольга Старасціна, Белсат. Больш інфармацыі, у тым ліку і пра надвор'е, чытайце ў нашым тэлеграм-канале. А адразу пасля аб'ектыву праграма «Размова». Усебеларускі нацыянальны сход. Навошта ён патрэбны і што праз яго імкнуцца паказаць улады. Пра гэта ўжо зусім неўзабаве, а ў студыі працаваў Кірыл Смеглікаў. Добрага вам вечару, заставайцеся з Белсатам.